Добрый вечер. Распачинаем навіны па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. І сёння ў аб'ектыве. Я пригласил вас, чтобы обсудить состояние дел. Міністэрства эканомікі абяцае інвестарам ільготы. Ці пойдзе ў Беларусь замежны капітал? Галоўчынка не звяртаецца да інвестараў, да вытворцаў, звяртаецца да Лукашэнкі, каб сказаць тое, што ён хоча паслухаць. Інкрымінуюць это зусім я не магла нават і мне страшным прысніць такое, што дыверсія на чыгунцы. Жанчыну-інваліда вінавацяць у тым, што заблакавала рэйкі з жалезабетоннымі слупамі. Дзеля веры, здароўя ці куража? Бодрящее настроение на месяц вперед. Калі спорт нібыта па-за палітыкаю, то грошы непарыўна звязаныя з ёю. Беларускія бізнэсоўцы лічаць неабходным спыніць палітычны пераслед грамадзянаў. Пра гэта сведчыць апытанне топ-менеджераў і ўладальнікаў кампаній. Прычына ў тым, што рэпрэсіі да атмасферы тэрору шкодзяць бізнесу. Колькі ж грошай і магчымасцяў траціць Беларусь праз рэжым Лукашэнкі, высвятляў Яраслаў Сцешак. Эканамічная сітуацыя ў Беларусі працягвае пагаршацца. Так лічыць большасць кіраўнікоў і ўладальнікаў бізнес-структураў, апытаных даследчым цэнтрам ІПН. А выправіць сітуацыю найлепш можа спрашчэнне і змяншэнне колькасці падаткаў ды спыненне адміністратыўнага і крымінальнага пераследу людзей за палітычныя погляды. Падарваны давер да прававой сістэмы Беларусі, падсумоўвае Яраслаў Раманчук. Кончыўся год, пятыя пяцігодцы, сярэднагадавыя тэмпы ўзросту ВУПу склалі 0,7. Замест гэта ў 3 разы меней, чым было запланавана. За 10 гадоў мы маем нават менш, чым 1% ўзросту ВУПу. Гэта стагнацыя, гэта правал, пры тым, што сусветная эканоміка расла амаль у 3 разы хутчэй. Інвестар не ловіцца, не расце валавы ўнутраны прадукт, засмучаюцца міністры ва ўрадзе Рамана Галоўчынкі. Але сёння ўжо абяцаюць на наступную пяцігодку рост гаспадаркі больш як на 20%. Каб прыманіць інвестараў, міністр эканомікі прапаноўвае перагледзець крымінальны ды адміністратыўны кодекс, каб за эканамічныя праступкі было толькі эканамічнае пакаранне. Але пакуль Александр Чарвякоў абяцаў толькі паспрабаваць пагаварыць пра гэта на гэтак званым усебеларускім народным сходзе ў лютым. Паабяцалі ў 2020 годзе не даваць ільготныя крэдыты, дырэктыўнае крэдытаванне. У 3 разы павялічылі. Абяцалі там дыверсіфікацыю гандлю, знешняга гандлю. Не зрабілі. Абяцалі там павялічыць знешні гандаль. Не зрабілі. Абяцалі інфляцыю менш 5%. Не зрабілі. Яшчэ адно абяцанне прапановы Александра Чарвякова не падымаць падаткаў для інвестараў 5 гадоў у межах інвестыцыйнай дамовы. Хаця з пачатку новага года ўрадоўцы пусцілі кроў святарным каровам беларускай гаспадаркі, кітайскаму індустрыйнаму парку «Вялікі камень» і парку высокіх тэхналогіяў. Падатак з прыбытку фізічных асобаў, рэзідэнтаў гэтых тэхнапаркаў павялічылі з 9 до 13%. Я ніколі не хаваў, што пазіцыя нашага ведомства – мінімізацыя ільготаў. Не з пункту гледжання павелічэння паступленняў у бюджэт, а з пункту гледжання выроўнівання канкурэнцыі да сацыяльнай справядлівасці. Гэта зроблена, каб айцішнікі плацілі падаткі паводле такой жа стаўкі, як працаўнікі сельскай гаспадаркі, прамысловых прадпрыемстваў і бюджэтнай сферы. Тут значна важнейшае пытанне сацыяльнай справядлівасці. Паступленняў у бюджэт няшмат, але такія дзеянні ламаюць давер і адпужваюць міжнародныя карпорацыі кшталту Гуглу і Майкрасофту, дзе верцяцца трыльёны долараў, кажа заснавальнік парку высокіх тэхналогіяў. Менавіта гэтым инвестыцыйным выспам Александр Лукашенко гарантаваў 10-годдзей стабільнага падатковага клімату. Ты же сам пообещал это до 49-го года. Я уже не говорю о том, что ты там что-то собираешься сидеть, что ли, до 49-го года, да? Вот. Но ты же пообещал. И ты же сам врешь. Ты же сам, так сказать, нарушаешь обязательства. Адмыслоўцы бягуць з IT-краіны не толькі з-за падаткаў. Цяпер АМАП ганяе праграмістаў і пад паркам высокіх тэхналогіяў і нават дома. Гэтак 5 студзеня, калі спецназ паляваў на дваравыя сходы, ва ўруччы затрымалі айцішніка, мясцовага жыхара. На судзе высветлілася, што калі яго пасадзяць на Акрэсціна, сорвецца контракт на 1 мільён еўраў. Вряд ли можно ожидать, что там 60 или 70 тысяч айтишников уедут. И не надо уехало, чтобы 60-70 тысяч. Уедут 1500-2000.
5 тысяч уедут, так? Но эти 5 тысяч, возможно, это лучшие уедут, да, возможно, это сильные уедут, высоко замотивированные люди. А не у сферы IT показальное становішча Белгазпромбанку. Былога банкіра Віктора Бабарыку пасадзілі ў следчы ізалятар, і ён не змог стаць кандыдатам на прэзідэнцтва. А прыватным банкам цяпер афіцыйна кіруе прызначаная Лукашэнкам Надзея Ермакова, былая кіраўніца Нацбанку. Ярослаў Стешык, Белсат. Ані дня без палітычных судоў. 2 гады хатняй хіміі за парваную куртку міліцыянта. За чырвона-белыя шторы 10 дзён арышту. Тым часам суд над фігурантамі справы Ціхановскага перанеслі. Ніхто са сведак не памятае абвінавачаных. А ў Віцебску суддзя папрасіла прабачэння ў жанчын, якіх затрымалі ў лесе падчас скандынаўскай хады. Пра судовыя парадоксы Юлія Цяльпук. Дапамагаюць рэпрэсаваным жыхарам лічаны ці то з транспартам, ці то харчамі і падтрымліваюць маральна. Грамадзянская актыўнасць Наталлі і Казіміра Шарлан не засталася без увагі дзяржавы. Па Наталлю прыходзілі міліцыянты. Говорю, калі ласка, повестку. Не, мы только поразмаўляем усё. Говорю, не на повестку. Не будете адчыняць, будем ламаць. І ведаць, таму што пры гэтым часе меня напалохала, то есть бянтэжыла, таму што верыць на то, што яны могуць зрабіць, ім гэта нічога не будзе. Это так оно ёсць. Наталля Мікалаеўна мае інваліднасць другой групы, што само па сабе як алібі ў справе, паводле якой жанчыну зрабілі падазраванай і правялі ператрус у кватэры. Тое, што інкрымінуюць, это зусім я не магла нават і ў сне страшным прысніць такое, што дыверсія на чыгунцы. Было такое ўражанне, што на гэтай падставе проста вырашылі ўсіх актыўных людзей выклікаць і зрабіць, то бишь забраць у іх тэхніку, тэлефоны, зрабіць якія-то обшукі. Быццам бы нехта 29 снежня заблакаваў рэйкавыя шляхі чыгуначнай дарогі жалезабетоннымі слупамі. Неймаверная сіла была б патрэбная яшчэ адной жанчыне, Дар'і Паляковай з Берасцейшчыны, якая сёння рабіла фота на памяць перад магчымым зняволеннем на тэрмін да 6 гадоў за гвалт супраць міліцыянта. Маўляў, парвала куртку на рукаве супрацоўніка. Для самотнай маці пракурор прасіў і суд прыслухаўся. Вырак 2 гады хатняй хіміі і грашовая кампенсацыя для пакрыўджанага. Не знаю, как это, что это будет. Не могу себе представить. Ну, понятно, что с детьми все зависит от того, как назначит Ленинский мой график, потому что детей на кружки нужно водить. Праваабаронца з Берасця кажа, што гэта быў палітычны суд. Камусьці гэта вельмі трэба, каб не проста там паздзекавацца над гэтай жанчынай, а просто налякаць насельніцтва, што ў гэтай краіне ні за што можна заўсёды за краты загрымець. Каб людзі не выхадзілі і не звяртались да супрацоўнікаў нейкіх органаў, так, праваахоўных у двухкосці, і не перашкаджалі ім існаваць у гэтай краіне. Абаронца Дар'і меркаваў, што суд абмяжуецца штрафам. Толькі ў выняткавых выпадках з прыхільнікаў перамен здымалі падазрэнні. Напрыклад, праз недаказанасць суд Першамайскага раёну Віцебску спыніў пераслед Тацяны Севярынец і Алены Касновай, затрыманых у ліку 6 жанчынаў падчас заняткаў скандынаўскую хадою ў лесе. Адкуль у іх такая упэўненасць у тым, што Севярынец нешта замышляе? Дайте вы спокойно жить, Северынец. У Северынец проблем отак. Северынец хочет дочекаться перамоги. Таму і занялася сплатную сваім здароўем. Затрыманне і сотні ў СІЗА здароўя не дадалі. Жанчыны будуць патрабаваць ад дзяржавы кампенсацыі. А колькі гэты суд каштаваў падаткаплатнікам? Это государственные деньги. Это день отобран у свидетелей, которые могли бы что-то сделать на благо Родины. Да? Это работы той же судьи, секретаря, задействованы специалисты по включению этих всех интернет-систем для опроса свидетелей, которые не явились. Павел Левінаў нярэдка прысутнічае на белымі ніткамі не шытых, як кажа, судах. А вось ягоны калега з Гомлі, старшыня тамтэйшай філіі цэнтру «Вясна», Леонид Судаленко, сам аказаўся за кратамі 18 студзеня. Сёння затрымалі і ягоную валантэрку Марыю Тарасаву. Праваабаронцы, безумоўна, там дапамагаюць скласці
скласти скарги, дапамагаюць вырашыць нейкія пытанні, але на сённяшні дзень атрымліваецца, што аб гэтым нават не заўсёды можна адкрыта казаць. Асабліва, калі праца датычыць дапамогі з аплатаю штрафаў палітычна асуджаным ці зняволеным, якіх абараняў Леонид Цудаленко. Выдалі чалавеку і трэба плаціць. Яму інкрымінуюць артыкул 342, частка 2, фінансаванне масавых беспарадкаў. Юлія Цяльпук, Белсат. Беларускі МАЗ стаўся яблыкам разладу. Калі ў Львове пастанавілі абнавіць грамадскі транспарт і закупіць новыя аўтобусы, сярод самых выгадных прапановаў аказалася прадукцыя беларускай вытворчасці. Але ўкраінцы не спяшаюцца набываць беларускага. Чаму справа забуксавала, высвятляла Ганна Галёта. Тендер на закуп 100 аўтобусаў для горада Львова з'явіўся яшчэ на пачатку мінулага года. Большую частку грошай на набыццё транспарту павінен даць Еўрапейскі інвестыцыйны банк. Новыя аўтобусы патрэбныя для таго, каб замяніць старыя, вось такія маленькія і незручныя. Але недаўна мэр Львова паведаміў, што верагодны пераможца тэндару дылер беларускага МАЗу і звярнуўся да грамадскасці з пытаннем, ці маюць яны маральнае права спансіраваць рэжым Лукашэнкі. Не замазвайцеся крывёй. З такім плакатам беларусы, якія пераехалі ў Львов, у тым ліку з палітычных матываў, у нядзелю выйшлі на акцыю для таго, каб украінскія ўлады пачулі іхны голас і адмовіліся набываць прадукцыю МАЗу. З гэтай нагоды беларусы Львова таксама склалі на імя мэра адкрыты ліст, які на гэты момант падпісалі некалькі соцень чалавек. Сама идея, она очень хорошая. То есть действительно Львову нужны хорошие, комфортабельные автобусы. Они нужны. И сама идея, то, что делает мэр для места, он делает правильно. Другая ситуация, что на сегодняшний день в связи с политическими событиями, то есть закупив эти автобусы, он тем самым поддержит этот кровавый режим. То есть за эти деньги будут людей садить, убивать, калечить. У тэндары ўзялі ўдзел 5 кампаніяў. 2 прадстаўлялі украінскіх вытворцаў, 2 беларускіх, а 1 турэцкую. Што датычыць украінскіх прадстаўнікоў, то адзін з іх, паводле мэра, не выканаў умоваў тэндару і не даслаў усёй неабходнай дакументацыі. А другі, мясцовы завод «Электрон», прапанаваў значна вышэйшы кошт за аўтобус, чым прапановвае дылер МАЗу. 222 тысячы еўраў супраць 158 тысячаў. То бок агульная эканомія склала б амаль 6,5 мільёнаў еўраў. Беларусы дали найменшу ціну. Беларусы дали меньшую цену, значно меньшую, чем нават тыя, за якую яшчэ недавно были продадены аўтобусы для Киева, бо Киев набыў 190 аўтобусаў МАЗу. Але враховуючи ситуацію, Але улічваючы сітуацыю, якая цяпер з санкцыямі, мы звярнуліся да ўраду, да прэм'ер-міністра Шмыгаля, мы звярнуліся пасля да Еўрапейскага звязу ва ўкраіне, мы звярнуліся да самого Еўрапейскага інвестыцыйнага банку, каб нам дапамаглі зразумець, а што рабіць у дадзенай сітуацыі. Таму што з аднаго боку нам патрэбныя аўтобусы, а з іншага боку нам важна, каб братэрскі беларускі народ меў дэмакратычную ўладу. Мы спыталіся ў жыхароў Львова, як яны ставяцца да таго, каб набыць аўтобусы для горада ў беларускага МАЗу. Гэта цудоўна, таму што ў Львове мала магутнасцяў на заводзе па вытворчасці, а беларусы гэта суседзі, гэта правільна. Электрон – львовская фирма, это же все для города Львова, и тут вообще, мне кажется, не должно стоять никакого вопроса. Напэўна, што не можна купляць ні ў Расіі, ні ў Беларусі. Цяпер мэр Львова чакае адказу ад ураду і Еўрапейскага інвестыцыйнага банку. На ягоную думку, самым добрым рашэннем было правядзенне новага тэндару. Такім чынам, яны, па-першае, не падтрымаюць рэжым Лукашэнкі, а па-другое, падымуць пытанне аб падтрыманні ўласных украінскіх вытворцаў. Ганна Галёта, Белсат. Экспертыза пацвердзіла сапраўднасць голасу экс-кіраўніка КДБ, які кажа пра планаванне палітычных забойстваў. Запіс журналістам перадаў былы работнік МУЗ Ігор Макар. А сёння ўлады Беларусі ў адказ апублікавалі аўдыёзапіс размовы, падчас якой, як піша Белта, Ігор Макар прапановаў беларускаму дыпламату за вялікае ўзнагароджанне даваць інфармацыю. Прадстаўнік беларускага народнага трыбуналу пракаментаваў нам сітуацыю. В июне месяце, где-то в середине примерно 2020 года, из своих анонимных источников я получил информацию о том, что готовится со стороны власти спецструктуру провокация. Служба безопасности президента готовит людей, спецотдел, который будет
стрелять по сотрудникам ОМОНа. Это будет преподнесено, как будто бы это сделали радикально настроенные протестующие. Будет введена армия и будет полностью подавлена акция протеста. Данную информацию я хотел опубликовать в СМИ. Я ее с помощью своих коллег и европейских коллег пытался распространить. Мне везде давали отказ, ссылаясь на то, что это провокация с моей стороны. Тогда я посидел и подумал, и придумал такую многоходовку. Мне ничего не оставалось делать, как пойти просто в белорусское посольство, рассказать данную информацию, а также сделать вид, что у меня существует информация, которую я могу им передать, естественно, за большое вознаграждение, чтобы это было правдиво. У нас не было выбору, заявіў Рэне Фазель. Паводле кіраўніка Міжнароднай федэрацыі хакею, апазіцыя ў Беларусі магла падчас чэмпіянату свету ладзіць дэманстрацыі, а ўлады рэагаваць на гэта. А значыць, бяспека не была б гарантаваная. Рэакцыі на перанос спартовай імпрэзы збіраў Алесь Баразенка. Дэмакратыя Лукашенка 1-0. Гэтак учорашнюю пастанову Рады Міжнароднай федэрацыі хакею пракаментаваў у сваім твітары кіраўнік МЗС Чэхіі Томаш Петршчык. Перанос менскай часткі чэмпіянату ухвалілі прадстаўнікі федэрацыяў хакею Швецыі, Фінляндыі, Нямецчыны, Швейцарыі ды Латвіі. Падтрыманне выказалі прадстаўнікі дзяржаўнага дэпартаменту ЗША, дэпутаты Еўрапарламенту і Бундестагу. Нарэшце, гэта трэба было зрабіць даўно. Гэта ўдалося дзякуючы ціску грамадзянскай супольнасці і спонсараў, а прэзідэнт Фазель выглядаў нікчэмна. Вітаюць рашэнне МФХ і ў офісе Святланы Ціханаўскай, а таксама ў Беларускім фондзе спартовай салідарнасці, які стаўся адным з ініцыятараў кампаніі за перанос турніру. А ці задаволеныя пераносам першынства беларусы? Я думаю, правильно. Не время, деньги сэкономим. Причем насчет безопасности непонятно здесь. А вдруг гостей обидят? Спорт не должен быть элементом политики. Поэтому, казалось бы, наоборот, дали бы шанс показать, что здесь все хорошо. Я, допустим, то, что мы хоккей не проводили. За Лукашенко. Лукашенко все виноват. Если бы он ушел сам, все было нормально. То, что в стране сейчас происходит, это небезопасно для людей. Нельзя в такой тяжелой ситуации, мне кажется, сами даже те люди, кто будет играть, те же самые хоккеисты, боятся теперь ехать в нашу страну. При такой ситуации проводить нельзя, потому что люди в тюрьмах сидят, и их избивают там. В общем, это все несправедливо. Рэакцыя ўладаў Беларусі не стала неспадзяванкаю. Арганізацыйны камітэт турніру ў сваёй заяве назваў рашэнне палітычным, а аглядальнік газеты адміністрацыі прэзідэнта Сергей Канашыц абурыўся адсутнасцю справядлівага расследавання і суда. Фігурант незалежнага расследавання пра забойства Рамана Бандарэнкі і разам з тым кіраўнік Беларускай федэрацыі хакею Дзмітрый Баскаў у сваім звароце абурыўся, цытата, «скрадзеным у тысячаў дзяцей святам», а аўтары вядомага прапагандысцкага тэлеграм-каналу паабяцалі беларусам адпомсціць узмоцненымі рэпрэсіямі. Палітолог Пётр Пятроўскі запрапанаваў уладам Беларусі зладзіць альтэрнатыўны чэмпіянат свету. Беларусі варта запрасіць да ўдзелу каманды Кыргызстана, Арменіі, а таксама краіны-удзельніцы ШАС ды Сербію. Адзіным адвакатам рэжыму на міжнароднай арэне традыцыйна выступілі прадстаўнікі Расіі. Прэсавы сакратар Уладзіміра Пуціна выказаў сваё расчараванне пастановаю пра перанос. Скандальна вядомы дэпутат Мілонаў назваў дзеянні Міжнароднай федэрацыі хакею, цытата, «гнюснасцю ды абсалютным хакейным гомасексуалізмам». А былы галоўны трэнер расійскай зборнай паабяцаў яшчэ не раз праспяваць калінку. Тым часам прадстаўнік Міжнароднай федэрацыі хакею Калерва Кумала заявіў, што Беларусь яшчэ будзе мець магчымасць атрымаць чэмпіянат свету. І той, безумоўна, стане сапраўдным спартовым святам. Але толькі пасля таго, як сітуацыя ў краіне зменіцца. Алесь Баразенка, Белсат. Праваслаўныя вернікі адзначаюць вадохрышча. Зазвычай у гэты час самыя халодныя дні зімы. Не выключэнне і гэты год. Але маразы не напалохалі ахвотных акунуцца ў ледзяную ваду. Як гэта звязана з верою, высвятляла Каця Малей. Вадохрышча ў грэцкай мове даслоўна азначае акунанне ў ваду. Як сведчыць Евангелле, у гэты дзень Ян Прадвеснік хрысціў у рацэ Иордан 30-гадовага Иисуса. Если мы хотим, чтобы окунаться, пожалуйста, пускай, раз это делает ближе вас к Богу, окунайтесь. Но только помните о Иисусе Христе.
что Он не просто пришел на землю, сказать какие-то 3 умные фразы, а что Христос пришел на землю, потому что нас полюбил. Потому что Он не хочет, чтобы мы умирали. Он хочет, чтобы мы жили вечно. Лічыцца, што ў ноч на вадохрышча вада робіцца цудадзейную паўсюль, доўга не псуецца і дапамагае пры хваробах. Таму пасля літургіі вернікі ідуць да палонак, якія ў памяць пра біблейскія падзеі называюць Іярданіяй. Зазвычай на возеры юбілейным каля горадні збіраюцца больш за 1000 ахвочых акунуцца. Сёлета ж праз коронавірус прыйшлі каля 700 асобаў. Как обычно, организованы теплые раздевалки для людей, организованы пункт горячего питания. Есть сегодня у нас перловая каша с тушенкой. За тушенку отдельное спасибо Загорскому. Значит, организованы и согласованы работы спасательных служб. Есть МЧС, есть спасатели, есть скорая помощь, есть милиция. Акунаюцца ў купель 3 разы са словамі ў імя Айца і Сына і Духа Святога. Вернікі лічаць, што такі абрад ачышчае душу і набліжае іх да Бога. Такое, знаете, как очищение, просто очищение. Я каждый год с 10-го года. Первый раз приехал и сразу окунулся, и все. Бодрящее настроение на месяц вперед. Хорошее такое. Всех с праздником, с крещением Христовым. Всем здоровья крепкого. На вадохрышча чарцей з вады выганяюць, казалі нашыя продкі і верылі ў прыкметы. Напрыклад, калі на вадохрышча сцюдзёна, у жніво будзе вельмі горача. Снег у гэты дзень абяцаў урадлівы год, грыбное лета, але чакалася чарвівая капуста. А хрышчоныя на вадохрышча лічыліся самымі шчаслівымі людзьмі. Катя Малей, Белсад. Уначы паводле сіноптыкаў будзе ўладарыць мароз. Затое ўдзень на паўднёвым захадзе краіны можа быць нават плюсавая тэмпература, а на паўночным усходзе мінус 13 градусаў. Па-ранейшаму цёпла ля экранаў тэлевізараў і манітораў, дзе транслюецца Белсад. Заставайцеся з намі. Наперадзе размова Святланы Калінкінай. У мяне ж на сёння ўсё. З вамі была Вольга Старасціна. Сустрэнемся заўтра. Бывайце шчаслівыя.